вывучэнне фізічных уласцівасцей крухмалу, узаемадзеянне крухмалу з йодам. Абсталяванне і рэактывы. Штатыў для прабірак, прабіркі, трымальнік для прабірак, спіртоўка, запалкі, вада, крухмал, водныя растворы, меднага купарвасу і шчолачы. Выкарыстоўваем раствор гідраксіду натрыю і раствор йоду. Абавязкова выконвайце правілы бяспечных паводзін. Вывучэнне фізічных уласцівасцей крухмалу. Змешваем крухмал і ваду. Суспензію невялікай колькасці крухмалу ў вадзе даводзім да кіпення над полымем спіртоўкі. Атрыманы крухмальны клейстар разбаўляем вадой і раздзяляем на дзве прабіркі. У першую прабірку дадаем раствор йоду. Награваем раствор сіняга комплексу крухмалу з йодам. Назіраем абесколерванне раствору. Растлумачце з'явы, якія вы назіралі. Атрымаем гідраксід медзі-2. Для гэтага ў прабірку наліваем 2 кубічныя сантыметры раствору гідраксіду натрыю. Затым дадаем крыху раствору сульфату медзі-2. У выніку рэакцыі назіраем выпаданне блакітнага асадку гідраксіду медзі-2. Дабаўляем у прабірку разбаўлены крухмальны клейстар. Награваем прабірку над полымем спіртоўкі. Ці назіраецца пры гэтым растварэнне гідраксіду медзі-2 і далейшае аднаўленне купрум-2. Растлумачце з'явы, якія вы назіралі.